Трэцяя кніга цароў, раздзел 20. А Бенадад, цар сірыйскі, сабраў усё сваё войска, і 32 цары былі з ім, таксама коні і калясніцы, і устаўшы ён, змагаўся супраць Самарыі і абкладаваў яе. І паслаў ён пасланцоў да Ахаба, цара Ізраіля, у горад. Сказаць: гэта, кажа Бенадад, срэбра тваё і золата тваё маё, і жонкі твае і сыны твае найлепшыя мае. І цар ізраільскі адказаў: паводле слова твайго, гаспадару мой цар, я твой, і ўсё маё тваё. І вярнуліся пасланцы і сказалі: гэта, кажа Бенадад, за таго, што паслаў я да цябе сказаць срэбра тваё і золата тваё, і жонак тваіх і сыноў тваіх ты дасі мне. Напэўна, заўтра гэтай жа парою я прышлю паслугачоў маіх да цябе, і абшукаюць яны твой дом і дамы паслугачоў тваіх, і ўсё, што каштоўнае ў вачах тваіх, возьмуць яны ў рукі свае і забяруць. І склікаў цар ізраільскі ўсіх старэйшын зямлі і сказаў: заўважце і паглядзіце, як ён наладжвае нам засаду, бо ён паслаў да мяне па жонак маіх і па сыноў, і па срэбра, і па золата, і я не адмовіў яму. І сказалі яму старэйшыны і ўвесь народ: не слухай і не згаджайся з ім. Такім чынам адказаў ён пасланцам Бенадада: скажыце гаспадару майму цару, усё, па што ты пасылаў спачатку да мяне, паслугача твайго, я зраблю, але гэтыя рэчы не магу зрабіць. І вярнуліся пасланцы і прынеслі яму адказ. Паслаў іх зноў Бенадад сказаць: хай гэта зробяць мне багі і яшчэ дададуць, калі хопіць пылу самарыйскага, пажменні для ўсіх людзей, якія ідуць за мною. Цар ізраільскі прамовіў адказ: скажыце яму, хай не хваліцца падперазаным мечам, як той, хто яго здымае. Калі пачуў гэты адказ цар, які піў сам, і цары з ім у палатках, і сказаў ён паслугачам сваім: акружыце горад, і яны акружылі яго. І вось некі прарок падышоў да Ахаба, цара Ізраіля, і сказаў: гэта, кажа Господ, ці бачыш ты ўвесь гэты вялікі натоўп? Вось я сёння аддам яго ў рукі твае, каб ведаў ты, што я Господ. І спытаўся Ахаб: праз каго? І той адказаў яму: гэта, кажа Господ, праз паслугачоў кіраўнікоў правінцыі. І ён спытаў: хто мае пачаць бой? І той адказаў: ты. Дык палічыў ён паслугачоў кіраўнікоў правінцыі, налічыў іх 232. І пасля іх палічыў народ усіх сыноў Ізраіля і налічыў 7000. І выйшлі яны апоўдні, калі Бенадад п'яны піў у палатках разам з 32 псарамі, якія прыйшлі яму на дапамогу. Выйшлі ж найперш паслугачы кіраўнікоў правінцый. Такім чынам паслаў Бенадад пасланцоў, і яны паведамілі яму. Выйшлі людзі з Самарыі, і ён сказаў: калі прыйшлі яны з супакоем, схапіце іх жывымі, і калі ваяваць, схапіце іх жывымі. І выйшлі з горада паслугачы кіраўнікоў правінцый, а рэшта войска ішла за імі. І перамаглі яны тых, што ішлі супраць іх. І сірыйцы пачалі ўцякаць, а ізраэльцы гналі іх, і Бенадад, цар Сірыі, таксама ўцёк на кані з коннікамі. І выйшаў цар ізраільскі, і ўдарыў коняў і калясніцы, і ўдарыў ён Сірыю вялікаю карай. І падышоў прарок да цара Ізраіля і сказаў яму: ідзі і будзь адважны, і ведай, і глядзі, што робіш, бо ў будучым годзе цар Сірыі пойдзе супраць цябе. А паслугачы цара сірыйскага сказалі яму: Бог гор іх Бог, таму яны перамаглі нас, а мы нападзем на іх на раўніне і пераможам іх. Такім чынам зрабі так: паскідай усіх цароў з іх месцаў і пастаў на іх месца намеснікаў. І набяры столькі войска, колькі загінула ў цябе, і коней, колькі раней было, і столькі калясніц, колькі ты меў раней, і будзем ваяваць супраць іх на раўніне, і ўбачыце, што мы іх пераможам.
І ён паслухаў іх парады і зрабіў гэтак. Такім чынам, праз год Бен-Адад сабраў сірыйцаў і пашоў у Афек ваяваць з Ізраілем. А сыны Ізраіля пералічылі сваіх і, узяўшы харчы, выйшлі насупраць іх і расклаліся лагерам насупраць іх, як два невялікія астаткі коз, а сірыйцы напоўнілі зямлю. І падышоў чалавек Божы да цара Ізраіля і сказаў яму: «Гэта кажа Господ, за тое, што сірыйцы сказалі: Господ Бог гор, а не Бог раўнін, усё гэта вялікае мноства я аддам у рукі твае, каб ведалі вы, што я Господ». 7 дзён рыхтаваліся баявыя страі адны супраць другіх, а ў 7-й дзень распачаўся бой, і сыны Ізраіля забілі 100 000 сірыйскай пяхоты ў адзін дзень. А той, хто заставаўся ў Афеку, уцёк у горад, і на 27 000 чалавек, якія там засталіся, паваліўся мур. А Бен-Адад, уцякаючы, увайшоў у горад, у пакой, што знаходзіўся ўнутры іншага пакоя. І сказалі яму паслугачы яго: «Вось мы чулі, што цары дому ізраільскага міласцівыя, дык надзеньма рызё на клубы свае і вяроўкі на шыі свае, і выйдзем да цара Ізраіля, можа ён збавіць душу тваю». Адзелі яны клубы свае у рызё і налажылі вяроўкі на шыі свае, і прыйшлі да цара Ізраільскага і сказалі: «Паслугач твой Бен-Адад кажа: малю цябе, хай жыве душа мая». І той сказаў: «Калі ён яшчэ жывы, ён брат мой». Людзі тыя прынялі гэта за добры знак і, спяшаючыся, злавілі яго на слове і сказалі: «Бен-Адад брат твой». І ён загадаў ім: «Ідзіце і прывядзіце яго». Такім чынам прыйшоў да яго Бен-Адад, і ён пасадзіў яго да сябе ў калясніцу. І сказаў яму Бен-Адад: «Гарады, якія мой бацька забраў у бацькі твайго, я вярну, і ты зрабі сабе ў Дамаску вуліцы, як бацька мой зрабіў у Самарыі». Ахаб сказаў: «А пасля дамовы адпушчу цябе». І заключыў ён з ім дамову і адпусціў яго. Тады адзін чалавек з сыноў прарокаў сказаў сябру свайму па слове Господа: «Удар мяне». Але ён не хацеў ударыць. Ён сказаў яму: «За тое, што ты не захацеў паслухаць голас Господа, вось як толькі ты адыдзеш ад мяне, то нападзе на цябе леў». І калі той трохі адышоў, напаў на яго леў і забіў яго. А ён, напаткаўшы іншага чалавека, сказаў яму: «Удар мяне». Ён ударыў яго і скалечыў. Такім чынам пайшоў той прарок і спаткаў цара на дарозе і змяніў выгляд, завязаўшы хустку на вочы свае. І калі цар праходзіў міма, ён паклікаў цара і сказаў: «Паслугач твой пашоў змагацца ў рукапашную». І калі адзін чалавек уцёк, хтосьці прывёў яго да мяне і сказаў: «Пільнуй гэтага чалавека. Калі ён прападзе, твая душа будзе за яго душу, або адважыш талент срэбра». А пакуль я, заклапочаны, круціўся тут і там, ён раптам знік. І сказаў яму цар Ізраіля: «Гэта табе прысуд, ты сам яго назваў». А ён раптам зняў хустку з вачэй сваіх, і цар Ізраіля пазнаў, што гэта прарок. Прарок сказаў яму: «Гэта кажа Господ, за тое, што выпусціў ты са сваей рукі чалавека, якога я асудзіў на пагібель, душа твае будзе за яго душу, і народ твой за народ яго». І пашоў цар Ізраіля ў дом свой, сумны і разгневаны, і прыбыў у Самарыю.